мы будем разом вучиться размаўляць на роднай мове. Сакрэт – гэта тое, што даводзіцца ўсім распавядаць па асобку. Сакрэт – секрет. Гатаванне ежы. Гатовка еды. Ёсць свае сакрэты ў гатаванні ежы. Смачна прыгатаваная ежа дастаўляе сапраўдную асалоду. Сакрэт поспеху многіх у тым, што яны заўсёды прачынаюцца ў добрым настроі. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.